Вітаем вас у эфире «Беларусь-3», калейдаскоп культурных навін. На календары 9 красавіка і далей у праграме агляд адметных падзей у культурным жыцці нашай краіны. Пачнём з цікавага анонса для ўсіх прыхільнікаў моды. З 11 по 14 мая ў беларускай публікі зноў ёсць магчымасць пазнаёміцца з моднымі трэндамі наступнага сезона. Ад вядучых дызайнераў з Беларусі і замежжа падчас міжнароднага праекта «Беларусь Fashion Week». Кожны паказ беларускага тыдня моды вось ужо 6 гадоў збірае мноства гледачоў, мадэльераў-пачаткоўцаў і вопытных канструктараў адзення, прафесійных крытыкаў моды і публічных асоб з розных сфер. Акрамя дэманстрацыі новых калекцый, гледачоў і удзельнікаў чакаюць прэс-канферэнцыі, адукацыйны форум, прэзентацыі, вечарыны і іншыя мерапрыемствы. А тым часам у Магілёве стартаваў фестываль аматарскіх кароткаметражных фільмаў «Слова». У творчым конкурсе можа прыняць удзел кожны жыхар горада. Наяўнасць прафесійнай апаратуры для стварэння фільмаў не патрабуецца. Ролікі, знятыя на тэлефон і прафесійную камеру, будуць удзельнічаць у конкурсе на роўных. Аўтарам прадстаўляецца поўная свабода ў выбары жанру, мовы і тэхнікі. Адзінае абмежаванне – хранаметраж не павінен перавышаць 5 хвілін. Заяўкі на конкурс прымаюцца да 10 чэрвеня. Вынікі будуць падведзены ў ліпені. Тады ж і адбудзецца ўрачыстая цырымонія ўзнагароджання пераможцаў. І яшчэ цікавыя навіны Магілёўшчыны. Бібліятэка імя Леніна сумесна з абласным аддзяленнем Саюза пісьменнікаў Беларусі абвясціла літаратурны конкурс на лепшы твор на тэму жыцця і дзейнасці Францыска Скарыны, прымеркаваны да 500-годдзя беларускага кнігадрукавання. Конкурс «Скарынавай душою злашчанае слова» праводзіцца ў 3 намінацыях – паэзія, проза і публіцыстыка на беларускай і рускай мовах. Прапанаваць свой твор можа кожны да 1 жніўня бягучага года. У нашай краіне ладзіцца вялікая колькасць мастацкіх выстаў, музычных, тэатральных, кінафестываляў, цікавых і даступных як для беларусаў, так і для гасцей краіны. Так, 24-й фестываль франкафонных аматарскіх тэатраў пройдзе 28 і 29 красавіка ў Мінскім палацы дзяцей і моладзі. З 1993 года штогод у беларускай сталіцы тэатральныя аматарскія калектывы сярэднеадукацыйных школ і гімназій прадстаўляюць фрагмент твора аднаго або некалькіх франкафонных аўтараў на суд журы, які складаецца з выкладчыкаў французскай мовы і спецыялістаў з тэатральнага свету. Фестываль франкафонных аматарскіх тэатраў праводзіцца пры падтрымцы амбасады Францыі ў Рэспубліцы Беларусь і будзе цікавы ўсім аматарам тэатра і французскай мовы. Далей звернемся да падзей сённяшніх. Украінскі гурт тынейджераў Open Kids выступіць гэтым вечарам у Мінску з праграмай «Круче всех». Open Kids – гэта 5 дзяўчынак, якія, нягледзячы на свой юны ўзрост, скараюць публіку сваімі вакальнымі і харэаграфічнымі талентамі. Кожны канцэрт гэтых прыгажунь пераўтвараецца ў феерверк эмоцый і яркіх фарбаў, што дораць падлеткам незабыўныя ўражанні. Што цікавага адбываецца ў сусветнай музычнай прасторы, даведаемся з наступнага сюжэта. Джамаракай выпусцілі першы за 7 гадоў альбом з неэлектрызаваным дыска-фанкам. Рэліз быў спрадзюсіраваны асабіста Джэем Кеем і Мэтам Джонсонам. Па словах лідара гурта, натхненнем для альбома паслужыў уздым штучнага інтэлекту і тэхналогій, а таксама той факт, што людзі пачалі забываць больш прыемныя, простыя і выразныя рэчы. Нагадаем, што Джамаракай атрымалі папулярнасць яшчэ ў 90-х як прадстаўнікі брытанскага джаз-фанка і эйсід-джаза. With her cosmic eyes, oh yeah. She's just a cosmic girl. Анкл анансаваў выхад таксама першага за 7 гадоў альбома і апублікаваў новы сінгл «Пошук дажджу» пры ўдзеле Марка Ланагана і спявачкі Эска. Пласцінка «The Road» выйдзе 23 чэрвеня. Услед за анонсам альбома гурт прадставіў відэа на загалоўны трэк. Рэжысёр Норберт Шернер зняў ролік з дапамогай дрона ў амерыканскай глыбінцы і паказаў агульны канфлікт паміж прыродным ландшафтам і чалавечым развіццём. Гурт «Мумій-троль» таксама рыхтуе новы альбом. Па словах Ільі Лагуценкі, пласцінка атрымалася незвычайна спантаннай, бо была запісана ўсяго за 2 тыдні, выключна сіламі ўдзельнікаў каманды, без запрошаных музыкантаў. Я, напэўна, даўно не бачыў такога энтузіязму сярод каманды, калі ўсе фантануюць ідэямі і нараджаюць эмацыйныя, інтуітыўныя песні, расказаў Лагуценка. Назву для альбома гурт яшчэ не прыдумаў, але паабяцаў хутка парадаваць прыхільнікаў новымі сінгаламі і кліпамі.
Яркі сучасны выканаўца бразільскага джаза Філа Машада перанясе сёння мінскую публіку на знакамітыя пляжы Рыа-де-Жанейра. Музыкант здаўна знакаміты як спецыяліст шырокага профілю. Ён унікальны гітарыст, кампазітар і вакаліст, перкусіяніст, аранжыроўшчык, а таксама адзін з самых папулярных і экспрэсіўных выканаўцаў басановы ў свеце. Гэтым вечарам са сцэны Беларускай дзяржаўнай філармоніі публіка пачуе бразільскую музыку, якая аб'яднала ў сабе джаз з баянам, самбай і іншымі мясцовымі рытмамі. А на сцэне Палаца прафсаюзаў прыхільнікаў джаза зацікавіць канцэрт яркай амерыканскай блюзавай выканаўцы Энджелы Браўн і легенды нью-йоркскага джаза Майкла Пэтчаса Стюарта. Энджела Браўн валодае моцным голасам ад прыроды, што дазваляе выконваць розныя сучасныя блюзавыя інтэрпрэтацыі. А творчасць трубача, вакаліста і бэнд-лідера Майкла Пэтчаса Стюарта прасякнута энергіяй мноства стыляў і эпох джаза. Сёння на адной сцэне выканаўцы прэзентуюць вялікі блюз Чыкага і вялікі джаз Нью-Йорка. А тым часам у грудні артысты сталічнага музычнага тэатра сёння прэзентуюць легендарную рок-оперу «Юнона і Авось». Гэтая сумная гісторыя кахання графа Разанова і юнай Канчыты скончылася больш за 2 стагоддзі таму. Аднак, дзякуючы пранікнёным вершам Андрэя Вазнясенскага, пакладзеным на выдатную музыку кампазітара Аляксея Рыбнікава, яна будзе жыць вечна. Дарэчы, дзякуючы рок-оперы ў 2000 годзе адбылося сімвалічнае ўз'яднанне няшчасных закаханых. Шэрыф горада, у якім пахавана Канчыта, прывёз жменю зямлі з магілы іспанкі і развеяў яе над месцам пахавання Разанова ў Краснаярску. На помніку графа высечаныя радкі са знакамітага раманса «Я цябе ніколі не ўбачу, я цябе ніколі не забуду». А зараз пазнаёмімся з культурнымі падзеямі, якія адбываюцца ў свеце. У Нью-Йорку адбыўся незвычайны модны паказ. Мадэлям на подыуме ўжо за 60, але тут лічаць, узрост не прычына хаваць свае вартасці. У гэты дзень мы ўшаноўваем прыгажосць любога ўзросту. Вакол нас дзіўныя выдатныя мадэлі. На подыуме пажылыя прыгажунні і ў яркіх сукенках, і ў традыцыйных строях сваёй радзімы. Сярод іх філіпінскія, мексіканскія, кітайскія і гаянскія. Многія сукенкі пашылі самі ўдзельніцы па ўласных эскізах. Удзельніцы прадстаўляюць розныя культуры, і многія пашылі сукенкі прама тут, у нашай майстэрні. Гэта іх уласныя творы. У паказе ўдзельнічалі больш за 20 мадэляў. За кулісамі ім дапамагалі рыхтавацца да выхаду дзяўчыны-валанцёры. Мяне нафарбавалі, цяпер так шмат макіяжу, што ён і за ноч не сыдзе. Гэтыя клопаты вельмі прыемныя. Я чакаю выхаду з нецярпеннем. Гэта весела. Дарэчы, такі модны паказ у Нью-Йорку адбыўся ўжо ў 4-й раз. Працягваем наш культурны прамінад. Напрыканцы гэтага месяца на плошчы Якуба Коласа ў Мінску распачнецца 6-я выстава «Мастак і горад». Сёлета ў рамках трыеннале сучаснага мастацтва на экспазіцыі пад адкрытым небам будуць прадстаўлены работы 35 беларускіх жывапісцаў. Сярод удзельнікаў выставы такія аўтары, як Леонид Хобатаў, Владимир Савіч, Анатоль Барановскі, Руслан Вашкевіч, Зоя Літвінава і многія іншыя. Творы, якія будуць выстаўлены ў рамках праекта «Залатая калекцыя беларускага жывапісу», шырока прадставяць наведвальнікам свет беларускага мастацтва. Нацыянальны мастацкі музей запрашае на выставу польскі пейзаж Францішак Рышард Мазурык «Жывапіс». На выставе прадстаўлена каля 40 жывапісных твораў майстра, якія адлюстроўваюць прыгажосць і зменлівасць прыроды Любліншчыны. У сваіх работах Францішак Мазурык імкнецца перадаць паэтычнасць і настальгію, характэрную для яго роднага краю ў розныя часы года. Выстава арганізавана ў межах святкавання 25годдзя ўстанаўлення дыпламатычных адносін паміж Рэспублікай Польшча і Рэспублікай Беларусь. Гэта першая выстава Францішака Рышарда Мазурыка ў нашай краіне. Працягваем наш культурны прамінад. На сцэне тэатра студыі кінаакцёра сёння паказваюць спектакль «Дзве стралы» паводле п'есы рускага драматурга, сцэнарыста і паэта Аляксандра Валодзіна. Гэтая п'еса была вельмі папулярная ў 80-е гады мінулага стагоддзя. Яе ставілі ў многіх тэатрах краіны, бо іншасказальна пад выглядам дэтэктыва каменнага стагоддзя яна распавядае пра праблемы сучаснага грамадства. Сваю версію знакамітага дэтэктыва паставіў на сцэне тэатра студыі кінаакцёра рэжысёр Олег Кірэеў.
У яго атрымалася трохі смешная, кранальная і нават трагічная пастаноўка, актуальная і ў нашы дні. У афішы вялікага тэатра оперы і балета Беларусі на сёння пазначаны рамантычны балет «Эсмеральда». Лібрэта Жюль Перо стварыў па матывах рамана Віктора Гюго «Сабор Парыжскай Божай Маці». Пастаноўку ажыццявіў народны артыст Савецкага Саюза Нікіта Далгушын. Балет увабраў у сабе многія пласты рамантычнага і акадэмічнага спектакля. Ён адрозніваецца цікавымі танцавальнымі і пантамімічнымі формамі, змястоўнасцю і вернасцю духу рамана Гюго. Бліскучае выканальніцкае майстэрства беларускіх артыстаў, неверагодныя касцюмы і сцэнаграфія ў сукупнасці з музыкай ствараюць на сцэне вялікага тэатра незабыўнае ўражанне. І яшчэ сёння прымае віншаванне з днём нараджэння беларускі акцёр тэатра і кіно Іван Мацкевіч. На тэатральную сцэну ён выйшаў амаль 50 гадоў таму, адразу пасля заканчэння тэатральна-мастацкага інстытута. Потым іграў у брэсцкім тэатры, у тэатры студыі кінаакцёра. І нарэшце ў 96-м прыйшоў драмтэатр імя Горкага, на сцэне якога выступае і сёння. І ўсё ж большая частка гледачоў пазнае Івана Мацкевіча па фільмах, якія сталі класікай айчыннага кіно. Сёння заслуженному артысту спаўняецца 70 гадоў. Иван Иванович, здравствуйте. Телеканал «Беларусь-3» поздравляет вас с юбилеем. Кстати, и семья, и коллеги говорят о вас как о человеке, который все делает исключительно на совесть и никогда не халтурит. Это заслуга поколения, в котором вы выросли, либо же это ваш характер? Это воспитание и характер. Актером вы стали случайно, когда поступили в театральный за компанию с другом. А в какой момент вы поняли, что актерство – это серьезно и надолго? Я не знаю, но и понял ли я это. Все дело в том, что я всегда сомневаюсь. И вот это, может быть, придает мне какую-то силу воли, какое-то желание работать. Вы будто и вправду рождены, чтобы играть мужественных, благородных героев с военной выправкой. А сами в каких ролях чувствуете себя комфортно? Когда получаешь роль большую или маленькую, надо думать, надо придумать этот образ. И тогда все будет нормально. Легко пойдет тогда. Вы сыграли в большинстве фильмов Михаила Птушука. А насколько успех сыгранной вами роли зависит от контакта с режиссером? Это очень важно, когда ты понимаешь режиссера, а режиссер понимает тебя. На роль Шишковича я попал совершенно случайно. Сниматься было трудно, сложно и не очень приятно. Я вам честно скажу, потому что жечь дом, стрелять в детей – это неприятно. Вам повезло сыграть в поистине шедевральном кино Алексея Германа «Хрусталев машину». Скажите, а когда снимались, вы уже понимали тогда, что войдете в историю кино? Работать Германом очень было трудно, очень сложно. Маленький эпизод, он месяц мог репетировать. Но нас больше всего мучили его помощники. Они выгоняли нас в любую погоду, в дождь, в снег. А Герман посмотрит материал. Белорусский партизан. Ну хорошо, ты спиной прошел. Ну нормально, нормально, давай опять. Нам надоедало страшно. Но мы терпели. Было очень сложно и очень интересно. Я приезжал, я в театре не мог работать, потому что все другое. Другая эстетика, другая этика, другое поведение в кадре, все другое. Вы благодарны судьбе за то, что она вас сделала актером? Да, да. Многие артисты говорят, что театр для них это как духовный пьедестал, а кино что-то вторичное. Без кино нам, артистам, нельзя, актерам. Потому что мы работаем для того, чтобы нас узнавали. Иван Иванович, спасибо вам большое. Еще раз наши самые искренние поздравления с юбилеем. На сёння гэта ўсё. Глядзіце калейдаскоп навін культуры не толькі на тэлеканале «Беларусь-3», але і на нашым YouTube-канале ў інтэрнэце. До сустрэчы!